Осень у 41-м выдалася ў Беларусі нядоўгай. Лічы адразу пасля так званага бабінага лета, якое, як і кожнага разу, сёлета таксама блішчэла сонцам, блакітам і павуціннем, у наваколлі ў вачавіткі з'явіліся адзнакі блізкай зімы. Вайна амаль напалавіну абязлюдзіла вёскі. І тым не менш жыццё ішло сваім сялянскім ладам. У гэтую шматпакутную восень, а іначай яе не назавеш, у забяседдзі ні адной працай ды чаканнем, чым закончыцца вайна, жылі. Як і паўсюды на акупіраванай тэрыторыі, былі тут і немцы, былі і бургамістры, былі паліцэйскія, а былі і партызаны. Праўда, найбольш чуткі хадзілі аб іх, таму што адно немцы, ці тыя ж служкі ахову парадку, як называлі цяпер паліцэйскіх, гэтых кожны мог пабачыць. Яны панавалі ў гарадах і вёсках, іншая справа – партызаны. Бадай не ў кожным паселішчы мог знайсціся чалавек, які на свае вочы пабачыў народных мсціўцаў. Да таго ж не кожны мог і прызнацца цяпер, што бачыў, каб не зацягалі па паліцэйскіх участках да нямецкіх камендатурах. Але чуткі хадзілі, і гэтымі чуткамі людзі таксама жылі. Документ. Восень 41-го. Шефу полиции беспеки и СД доклад. По-ранейшаму распаўсюджваюцца чуткі аб бальшавіцкай партызанскай дзейнасці, у выніку якой хвалюецца насельніцтва і не можа быць дасягнута поўнае ўсмірэнне краіны. Патрабуецца тэрміновае ўмяшанне нямецкай прапаганды з мэтаю агітацыі і ўздзеяння на насельніцтва. І тым не менш у кастрычніку ў забяседдзі ўжо былі два партызанскія атрады. І сярод іх адзін мясцовы, той, што быў створаны ў вёсцы Машавая, калі фронт стаяў яшчэ на сажы. Дарэчы, у спісах гэтага атрада значыўся і Радзівон Чубар, але верамееўскі старшыня тады ў жніўні не з'явіўся па выкліку райкома партыі ў Машавую, таму нават не здагадаўся, што быў залічаны ў атрад. З Машавой 24 партыйныя савецкія гаспадарчыя работнікі раёна, з якіх складаўся атрад, былі перавезены 11 жніўня на 2 аўтамашынах у Гарбавецкі лес, куды з Клімавецкай родні к таму часу перабраўся штаб 13-й арміі. Тут партызаны атрымлівалі зброю. Баявую задачу перад атрадам ставіў начальнік палітаддзела Крайноў. Товарищи, вы повинны неприкметно перайсці ўначы лінію фронту і ўзрываць там на рэках масты, якія знаходзяцца на шляху прасоўвання варожых войск. Жадаю вам поспеху. Другі чалавек, які памеў ахвоту натхніць крутагорскіх партызан, быў сакратар абкома партыі Макараў. Добрый день, крутогорские товарищи. Таким чином вам осталось только сходить на задание у тыл ворога и вернуться назад. Семьи в эвакуацию послали все? Амаль усе, товарищ секретарь обкома. Это добро. Беритесь, товарищи, за зброю и знищайте фашистскую гадину. За вами вся советская краина, весь советский народ. Вядите улик забитых вами фашистских солдат и офицеров, знішчаных штабаў, машин, асабліва з гаручым, пушчаных под адхон поездов, узорваных и спаленных складов. Дзейнічайце смелей и яшчэ раз смелей. Спадзяюся, што на ваших грудях заззяюць неўзабаве ордэны и медали. Но теперь рыхтуйтесь в поход. Место, где переходит линию фронта, подрыхтовано уже. Уначы вам покажете его. Так, товарищ комиссар? Так. Худшей отсюль! Ведите людей в беспечное место! Где командир ваш? Тут! Обстановка изменилась. Что там? Бригадный комиссар живы? Здається, все в порядку, але обстановка змінилася.
Мне загадано передать командиру отряда, что мы не здолеем зрабіць тое, что обещали. Доведется вам самим шукать место, где можно перейти линию фронту. Ворожие танки подходят до Крутогорья. А штаб ваш? Штаб здымаецца. Куды? Про гэта вам лепей даведацца у начальника штаба. Добре, пайшлі. Я зараз, товарищ. Штаб з месца здымаўся хутка. Не прайшло і некалькі хвілін, як на дарогу пачалі вырульваць адзін за адным з накрытымі кузавамі грузавікі. Як думаешь, Ануфрыч, з нами пакінуць машины, на якіх вы прыехалі сюды? Чаму раптам? Ну так я так... Думаю, што яны больш не спатрэбяцца нам. Будем спадзявацца на свае ногі. Построиться! Давай, давай, хутчэй, хутчэй, шевеліся! Давай, хлопці! Все самые! Стоять усе! Ніхто со страху не збег. Усе тут! Ну, тады і мы рушым. А то яшчэ невядома, ці адмовіліся немцы знішчыць штаб арміі. Достанецца і нам ні за што, ні пра што. Так. Оказывается, сапраўды справы дрэнь. Каля царковішча нямецкія танкі прорвалі оборону. Дзе яны цяпер? Думаю, уже недалёка. Значит, трэба спешаться. А куды вы цяпер, Иван Миколаевич? Сам вось думаю. Ты в отряд до вас просися. А что? А давайте с нами. Як раз одного не хапаем. Товарищ Макаров, а что? Сапраўды, а? Огонь не хапаем. Старшыні калгасу з Верамеек, Шубара. И рад бы в рядах греки не пускать. Видишь, это сегодня в Хотимск. А мне, разумеете, справ чужих шмат. Ну что ж, не будем залишне затрымливаться. До побачення, товарищи партизаны. И вось яшчэ что? Коли после того, как выконаете задание, не здолите снова связаться со штабом армии, шукайте одразу свой подпольный райком. Всего доброго. Бывайте. Пакуль атрад прабіраўся скрозь лес да бялынкавіцкага бальшака, там заціх бой. Адбылося гэта нечакана. Усё бухкала, грукатала, а тады перастала раптам, быццам па дамоўленасці з абодвух бакоў. І стала нязвыкла. Дагэтуль здавалася, што выбухі напаўнялі прастору і ўсё роўна як прымушалі яе жыць. Цяпер такога адчування не было. Цяпер нават не было выразнага ўяўлення, куды рухацца далей. І Мітрафан Нарчук першы зразумеў гэта. Між тым у лесе цямнела і вельмі хутка. Раптам усе ўспомнілі, што елі сёння адно ў машавой, на самым світанку, а ў гарбавіцкім лесе салдацкай кашы, якую абяцалі вайскоўцы, пакаштаваць не прыйшлося, таксама як і не давялося атрымаць і харчовае забеспячэнне, перашкодзіў артылерыйскі налёт. Успомнілі і загаманілі. Першы звярнуўся да Нарчука прокурор Шашкін. А наогул, командир, куды мы идем? Як куды? Выконваць заданне. Ну, гэта зразумела. А куды? Праз лінію фронта. А раптам мы перайшлі ўжо. Здаецца, не. Выйшаў злева. Лева. Злева, однако. Я таксама думаю. Ці не дарэмна мы спяшаемся, відаць, усё-таки лепей будет, калі дзень-другі перачакаем тут, у гэтым лесе. І наогул я з гэтым вашим заданнем яшчэ падумаў бы. Што значыць падумаў бы? Просто. Мы идем кудысьці ўзрываць чужие мосты, а свои районы застаются. Ты где? Выходишь взрывать наши мосты, пришли люди с какого-нибудь Суражского района.
А мы тем часом будем шукать у других районах. Ці надто складаная атрымліваецца механіка. Дзіўна вы разважаеце, товарищ Шашкін. Послухаўшы вас, дык толькі і застаецца, што схавацца тут, вось да і чакаць, пакуль усё само сабой вырашыцца. Што? Можа, яшчэ хто-небудзь у атрадзе гэтак думае? Але адказу не было. Партызаны стаялі вакол яго, маўчалі. Між тым Нарчук зусім не думаў, што ніхто з іх не падзяляў меркаванняў прокурора Шашкіна. Не іначай былі ў атрадзе такія. Ужо нават па тым, як яны маўчалі, можна было лічыць, што былі. Не гэта непакоіла камандзіра атрада. Яго бянтэжыла іншая акалічнасць. Тое, што адносіны паміж падначаленымі заставаліся, калі можна сказаць так, дужа крутагорскімі, гэта значыць ранейшымі. Усе паводзілі сябе таксама, як і учора, і пазаўчора, і многа дзён назад. Напрыклад, хто быў пракурорам, то і цяпер усё яшчэ заставаўся ім. Хто з'яўляўся ўпаўнаважаным наркамата па раёне, то і сёння спрабаваў задаваць у атрадзе тон. Былая раённая іерархія пакуль захоўвалася цалкам. Таму з'яўленне наперадзе камісара атрада, а ўчора яшчэ сакратара райкома партыі, было зусім дарэчы. Сцяпан Баранаў раптам адхіліў рукой кагосьці з партызан, выйшаў з натоўпу. Пачакайце, товарищ Шашкін. Мы ж, здаецца, дамаўляліся, што мітынгу не будзем устраивать. А я со свайго боку толькі хачу нагадаць вам, што мы аб'яднанае вайсковае падраздзяленне. Таму ніякія спрэчкі паміж падначаленымі камандзірамі не павінны мець месца. Одним словом, я за тое, товарищ Шашкін. Я думаю, усе іншыя таварышы, каб Митрофан Ануфрович Нарчук камандаваў намі і быў для нас клапатлівым і строгім бацькам-камандзірам. Ну, а мы падпарадкоўваліся яму і слухаліся, як належыць такім выпадку. Тым больш, што задача, якая пастаўлена перад намі, застаецца ранейшая. Ніхто яе адмяніць не можа, дарма, што абстаноўка сапраўды пакуль не дужа зразумелая. Іншая справа, што гэтак перціся на прасткі, як мы прэмся, мусіць нельга. Патрэбна больш абачлівасці, больш вайсковага майстэрства. Ну, да і Митрофан Ануфрович, чалавек вопытны ў вайсковай справе. І драмашын, і ў арміі служыў. Так што камандзір у нас з вами сапраўдны. Ну, пэўна, што. Товарищи, конечно. Товарищи, цішэй. Значыць, гаворыцца, інцыдэнт уже вычарпаны? Так, конечно. Ну, вось і добра. Тады, Митрофан Ануфрович, команда, давай. Так, построиться, товарищ. Давайте. Другім атрадам, які знаходзіўся ў забяседдзі, быў разведваны дыверсійны атрад Карханова, дзе правадніком стаў колішні чубараў спадарожнік Шпакевіч. Зусім неспадзявана да гэтага атрада далучыўся калаверамеек і Радзівон Чубар. Ратуючы асірацелае маленькае ласяня, Чубар якраз і выйшаў тады на маскоўскіх партызан. За густым ельнікам шлях Чубару перанялі ўзброеныя людзі. Стаялі яны, не хаваючыся, натоўпам. Хлопцы, гляньте. Полицай. Тихо, тихо, тихо. А что гэта ён цягне, а? Цяля? Ці што? Бач ты. Нешта я не разумею. Полицай таксама без мяса не хоча жыць. А ну, хэндахох, сволач! Шоу. Гэта не тое, што ты думаеш. Гэта ласяня. Ну и что, коли лосяня? Ага, ну и что? А тое, што не аддам. Гляди ты, полицай так само выкалывается. Шлёпнуть его. Давай, поглядим. Адкуль вы взяли, што я паліцай? Кто ж ты? Кто ты? Разгуливаешь. Старшыня мясцовага калгаса. Ага. Это мы яшчэ поглядим, які ты старшыня. Признайся. Нема ў чым прызнавацца. Вядзіце да начальства. Вядзіце ў асобы аддзел. Пошли. Ну, пошел.
Товарищ Пакевич, затрыманы неведомо. Разойдитесь, товарищи. Это мой знакомый, товарищ Шубар. Ось. И сегодня не пошанцевала по Толе, осечка вышла. Думал, что винтовкой на зачеты заволодал, а тут пошел ты. Откуль ты взялся, Адион? Почекай. Ось зараз паспрабую поставить на землю волосеня. И вышло у меня ладом. Заблытаўся ўначы ў незнаёмым наваколлі і не дайшоў да сваіх. Так. Наколькі я зразумеў тебе, атрады партызанскага ты яшчэ не стварыў. Не. Тады паступай у наш. А гэта што ў тебе? Ласеня. Дзіўна. Але Ласяня нібыта зразумела, што размова пайшла пра яго. Падхапілася на ножкі і скочыла ў бок. Да недалёка. Тут жа вярнулася, акурат ужо прыручаная да чубара, тыснулася пысай пад каленкі яму, не ў прыклад чалавеку, які патраціў немала сілы, пакуль нёс яго і не вярнуў яшчэ. Гэта істота зрабілася адразу жвавая, дарма што не стала, брыкаючыся, гойсаць з канца ў канец по грудку. Бач ты, звер недорослы, а разумееш, што да чаго? Хінецца, як да свайго. Ну што, пойдем да камандзіра. Хоць рэкамендацыі Шпакевіча і былі надзейныя, аднак тым не менш давялося Шубару шмат расказаць Карханаму і пра сябе, і пра верамейкі, і пра раён Крутагорскі. Скажите, а гэты ваш намеснік по калгасу... Зазыба? Так, Зазыба. Ці зрабіў ён ужо спробы знайсці сувязь з пакінутымі ў раёне таварышамі. Вы ж кажаце, што дамаўляліся пра гэта. Дамаўляліся. Але ці хадзіў ён у Машавую? Не ведаю. А чаму вы думаеце, што менавіта ў Машавой знаходзяцца тыя канцы, за якія можна ухапіцца? Інтуіцыя. Падмацаваныя всякімі такімі дадзенымі. Напрыклад? Ёсць у мяне падазрэнне, што апошняе пасяджэнне райкома перад адыходам нашых войск адбылося там. Хутчэй за ўсё, што там на тым пасяджэнні якраз і вырашалася пытанне, каго пакінуць у тыле ворага і дзе пакінуць. Што ж, рацыя ў гэтым ёсць. І немалая. Больш таго, але гэта ўжо па нашых звестках, у раёне сапраўды засталіся дзейнічаць дзве групы. Адна ў якасці падпольнага камітэта партыі, другая ў якасці мясцовага партызанскага атрада. Мы таксама з Зазыбам пра гэта гаварылі. Канешне, у нас такіх канкрэтных звестак, як у вас, няма. Аднак прачуванне не пакідае, што нехта застаўся ў раёне для агульнага кіраўніцтва. Да і ў нас яны не дужа канкрэтныя. Бо ў адваротным выпадку мы ўжо наладзілі б сувязь за гэты час, як знаходзімся ў раёне. Альбо з райкомам, альбо з атрадам. Зноў жа тая праблема. Таварышы мясцовыя недзе так заканспірыраваліся, што нават слядоў ніякіх іхняй дзейнасці не знайсці. Правда, па-за мінулай ноччу у некаторых вёсках з'явіліся лістоўкі. А паміж Бабіновічамі і Белай глінай нехта шмат у якіх месцах спілаваў тэлеграфныя слупы. Можа, гэта справа якраз вашых падпольшчыкаў ці партызан. А цяпер вось што скажыце мне. Вы Сідора Раўнягіна з Кулігаеўкі добра ведаеце? Так. Членам правлення ў калгасе быў. Дзе ён зараз? Думаю, што ў пасёлку. Ногі ў яго хворыя, у Раматусе. Далёка на іх не пойдзеш. Павядзеце мяне да яго. Калі? Сёння.
Кто там? Свои. Знакомьтесь, командир партизанского отряда. Равнягин. Сидор Корнеевич. Ось и добро. Мне, товарищ Карханов, отлучиться хвилин на 20 треба. Куда это? Хочу припарадковать Лосеня. Так это ты приголубил небараку? А то ж верамейковские мужики сегодня як рады не дадут себе. Куды это суходолу поделася Лосеня? Здається, было и раптом не стало. А у нас тут на Доичу... Ага, Родион Антонович говорил уже. Ну что ж, справу ты, Антонович, зрабіў карысную, як кажуть, Божию, что не покинул сироту. Значит, теперь решил у двор отдать. Так. Мишку Гавчиному. Так. Что ж, справа корыстная. Сядайте ма за стол, каша стыня. Ну, все-таки хочу пойти теперь. Як знаешь, раз есть и не хочешь. Идите, коли это недалеко. Что вы приглядаетесь, Сидор Корнеевич? Вы ж певно здогадываетесь, что не одну кашу есть и пришел до вас. Да лжешь. Справа до вас есть, Сидор Корнеевич. Ну, а покольки вы про меня бодай головную уже ведаете, то скажу широ. Мне так само, что Корвич дома про вас. Диво, что Чубар мог рассказать. Мы тут усе быто на долоні. Не той расскажа, да кінший, аби добра попытаўся хто. Але адкуль ён узяўся? Чубар. У нас говорили, что пошел на фронт, а тут раптом отрымліваецца, что с партизанами опынуўся. Мы вот колькі ўжо сядзім з вами, говорим, а я так само не ведаю, адкуль вы. Ну, партизаны, калі зразумела не секрет. З Москвы. Самое Москвы. Так. А у нас тут говорят, что немец уже ці не в Москве. Ленинград обложил и до Москвы подступился. Подступаться можно долго, але так и не подступиться. Але все-таки чего до мяне? Чым я корыстны могу быть партизаном? За молодейшими ж, мне здаецца, не угнаться. Сапраўды, за молодейшими вам не угнаться. Да и навошта? Молодые няхай свою справу робяць, а для старых свой заняток будет. Так вось, я докладно ведаю, Сидор Корнеевич, что у жніўні, калі адсюль адступала Чырвоная армія, вы выладкавалі по заданию разведотдела армии у мястэчку одного человека. Было такое. Вы маете на увазе дзяўчыну? Так. Дык того человека повинен был уладковать у мястэчку другі человек. Кто? Зазыба. Ёсць у нас у верамейках человек такі. Але мне сказано, что вы... Словом, Сидор Корнеевич, мне было сказано до вас звернуться. Что ж, нехай буде так, але не я возил тую дзяўчыну у Бабіновичі. Гэта даручили Зазыбу. Трэба з яго спытацца. Дивно, але мне про Зазыбу ничего не говорили. Мне до вас пораили звернуться. Кажу, як было. А вы помните тую дзяўчыну? Ну так. Адшукаць здолееце ў Бабіновичах? Так навошта? Мне даручана звярнуцца да вас. Вось я і зрабіў гэта. Цяпер за вами справа.
Трэба перадаць ёй адну рэч, без якой яна працаваць не можа. А якую рэч перадаваць хочаце? Дзе яна? Ну, пра гэта пасля. Вельмі прыемна і карысна было пазнаёміцца, Сідор Карнеевич. Трэба спадзявацца, што мы яшчэ не раз з вамі сустрэнемся. Мабыць. А вось і Чубар. Ну, да пабачэння. Бывайце, бывайце. Калі настала туманная раніца наступнага дня, то раптам высветлілася, што атрад Нарчука зноў апынуўся паблізу таго лесу за Васильевкай, дзе партызанам давалі парады на дарогу сакратар абкома і начальнік палітаддзела арміі. Хоць, уласна кажучы, трапляць сюды другі раз не мела сэнсу, трэба было рухацца адразу на царковішча. Але ўначы атрад збіўся з дарогі. Таму ўвесь час давялося рухацца наўздагад. Між тым, калі б яшчэ за дзень да гэтага каму-небудзь з 24 партызан, якія складалі атрад, сказаў хто, што падобнае магчыма, што можна заблытацца і праблукаць усю ноч у сваім раёне, ён бы не паверыў. Тым не менш, з крутагорскімі партызанамі гэта здарылася. Здарылася пасля таго, як яны збочылі з Бальшака на вузкія, ледзь пазначаныя лясныя сцежкі. І вось толькі ўранні, у яшчэ не кранутай сонцам прыцямковай шэрані, якая плавала разам з туманам, партызаны пазналі абрысы знаёмай мясцовасці. Нарэшце быў адшуканы надзейны арыенцір. Каб не выдаць сваё месцазнаходжанне не толькі акупантам, але і наогул усім, хто па той ці іншай прычыне мог трапіцца ў наваколлі, атрад, туляючыся па ранішняй шэрані, заглыбіўся кіламетры на 2 ў лес, залёг там пасярод імшары на вялікім парослым бруснічнікам грудзе. Высылаючы ва ўсе бакі дазоры, адсюль можна было сачыць за дарогамі, на якіх з надыходам раніцы меўся аднавіцца рух нямецкіх войск. А галоўнае, адпачынак у партызан пасля такой блытанай ночы, здаецца, ва ўсіх адносінах забяспечаны быў. Здабываць абед пайшоў камісар Баранаў. За некалькі кіламетраў ад гарбавіцкага лесу жыў у вёсцы ягоны брат, Архіп. Ну, кто там? Заходь! Здорово. Архип. Степан. Я. Хочешь накликать беду на меня и на мою семью? Да ты что? Иди прэч, каб тебе никто не познал у вёсцы. Я нават не ведал, что ты дома. А то где мне загадаешь быть? Ну, хотел жить великим начальником, так теперь... Мне харчу патрэбна. Харчу? Няхай лепш табе подадуть у другим месте. Архип. Кажу, иди. Иди прэч. Иди. Гэта было нечакана. Сцяпан выцер слёзы, пастаяў і пайшоў прэч. У канцавой хаце з акна выглянула старая жанчына. Ты что это, Павлович, ходишь себе, как неприкаянный? Не боишься? Есть хочу. А что у брата? Никого нема? Так. Ну, тады заходь до меня, заходь. Ага, я покормлю. Сюда. Дякую. Чыгунки маленькие, величиней с кулак. Ой, Вару Павлович на дну. Так
Гэтага мала. Я не один. Со мной некалькі чалавек. А вохце мне. А дзе ж яны? У лесе. А, тады ты зараз сядай за стол. О, ды што я паставлю? О, еш. Бульбу з двару хочаш адзін вялікі чугун, а хочаш два, калі пачакаеш. Еш. Пачакаю. Тады я зараз. Ці бачыў ты, Паўлавіч, хоць немцаў? Не. Мы таксама пакуль не бачылі. А вось у Красніцы, здаецца, былі. Ну і што? Да так, я так, к слову. Але ж бульбы адной, мусіць, людзям тваім мала будзе. Соль патрэбна, і хлеб да яе. Да і скварка б не пашкодзіла б. У мяне, праўда, нічога гэтага няма. Жылася. Але ж людзям тваім трэба памагчы. Трэба. Давядзецца пазычыць у суседзяў. Дарэчы, што яны ў вёску не ідуць, твае таварышы? Баяцца. Так немцаў ўжо пакуль няма. Во. Шчыра вам дзякуй. Так няма за што, Паўлавіч. Няма за што. Пакуль бульбы варацца, я пачакаю дзе-небудзь у іншым месцы, добра? Так ты на гумне, Паўлавіч. О, добра. Пасядзі там. Добра. Туды якраз сена нядаўна нашы мужыкі завезлі. Ну, добра. Перад тым, як пайсці баранаву з хаты, яны яшчэ дамовіліся. Старая наварыць бульбы, гэтага найпершага хлеба ў беларусаў як мага больш, нават калі і ў двух чыгунах, то таксама ў коптар. Тады пашукае па суседзях якой-небудзь акрасы да яе, ўзяць таго ж хлеба, і прынясе непрыкметна ўзбуцвелае гумно, што ледзь не апоўзнем стаяла самым крайнім пры лесе. Сапраўды, не прамінула і паўгадзіны, а Сцяпан Паўлавіч ужо ўбачыў са сваёй схованкі, што старая выйшла на ганак. Сцяпан заспяшаўся наперад ёй з гумна. Вось, трымай, Паўлавіч. Вось дзякуй. А гэтага я ў суседзяў разжылася. Карміцеся сабе на здароўіца. Хто б не з табой не быў там. Ну, а цабэрак таксама няхай хоць і ў вас пабудзе, цабэрак еты. Ну, а як выдасца мінута, то і паклапаціцца можна назад вярнуць. Я заўсёды дома. Родныя вы мае. Дзякуй вам. Дзякуй. Шчырасць старой до глыбіні душы кранула Сцяпана. Але нечаканая братава выхадка збянтэжыла камісара. Яна, здавалася, перавярнула ўсё ўсярэдзіне яго. Насцярожыла. Не іначай праўду пісалі некалі людзі, і здраджаны будзе родзічамі і сябрамі, і брат брата аддасць на смерць. На другі дзень разведчыкі атрада Нарчука на чале з Паўлам Чарнагузавым пачалі дзейнічаць не толькі з насцярожлівай абычлівасцю, аднак бадай нават ужо і з некаторай прафесійнасцю. Выявілі на краі нейкага населенага пункта рухомы нямецкі аўтапарк. Партызаны рашылі дзейнічаць. Што ж, таварышы, пачнем і мы свой баявы рахунак. Раздзелімся на дзве групы. Так. Першая група павядзе баранаў. Я. З другой групай я застанусь. Ну, хлопцы, айда. Паўзком. По канаве. Осторожно. До пляцоўкі з аўтамашынамі. І ў ход гранаты. Ясно.
Першую гранату шпурнуў Баранаў. Камісараў прыклад займеў дзеянне. У пасёлку між тым немцы глядзелі фільмы таксама з выбухамі і стрэльнінай на экранах. Раз'язныя кінаўстаноўкі якраз вазілі ў гэтыя дні па войсках найноўшую хроніку аб узяцці Смаленска. Зразумела, што за выбухамі, якія чуліся з экрана, нельга было разабраць тыя, што ўжо чутна скалыналі паветра за тоўстымі сценамі драўлянага будынка. Зразумела таму, што і да свядомасці кінагледачоў у сплаўканторы не адразу дайшоў сэнс таго, што адбывалася на дварэ. Нават днявальны на ганку сплаўканторы і той спярша не здагадаўся, што грукат і страляніна узніклі ў аўтапарку за пасёлкам. Нейкі час яму ўсё яшчэ здавалася, што гэта даносяцца да яго гукі кіно. І толькі тады, калі ўбачыў, што над пляцоўкай, дзе знаходзіўся аўтапарк, зашугала ўгору тлустае полымя, спахапіўся раптам і рвануў на сябе дзверы і крыкнуў трывогу. Узрушаныя і ўзрадаваныя абедзве групы адступілі ў глыб лесу. Між тым дыверсія, якую гэтак паспяхова і, здаецца, зусім без цяжкасці, быццам гуляючы, ажыццявілі крутагорскія партызаны, не засталася незаўважанай для нямецкіх служб. Шефу полиции, бяспеки и СД доклад. Боевой деятельности партизан у тыле нашей армии пакуль немагчыма даць поўнай і выразнай карціны. Але апошні прыклад знішчэння тылавой аўтакалоны на ўсходзе Беларусі сведчыць пра дзейнасць партызанскіх груп. Товарищ командир! Слухаю. Товарищ командир, разведчики зауважили, что следом за нами рухается конная немецкая команда. Прикладно 30 шабель. Так. Самым надзейным сродкам у такім становішчы будзе залегчы дзе-небудзь на колькі часу в балоце. А там зменім маршрут. Пойдзем на Галічы у Великое болото. Там и отоборимся. Добро. Нечаканы маневр неўзабаве даў свае вынікі. На 5-е суткі нямецкія коннікі, што стаялі 3 групамі ў вёсках вакол балота, знялі асаду.
Але тыя некалькі сутак, што былі праведзены ў сырым балоце, затрымалі партызан надоўга. Раптам захварэў камандзір. Сырасць і голад звалілі Мітрафана Марчука зусім. Комиссар? Я тут. Ходи ближе. Ну, як ты, Ануфрович? Ай, маюсь. Черногузов не вернусь з разведки? Да не, пакуль. Я тебе выкликал за парадой. Я слухаю. Тут до меня наместник прокурора Шашкина приходил. Так. Казав, треба увести особый отдел, и на этот отдел кандидатуру прокурора пропоновал. Ну, а ты? А я сказал, что у нас есть як след разведотдел не организованный. Нехай иди, кажу, в разведку, будь у Черногузова помощника. Ну? Да не, в разведку наш прокурор не хочет. И на угол мне не подобается его настрой. Под бухторывание некоторых партизан податься за линию фронту. Ах, вот оно что. Так. Можно? Давай, заходь. Ось, наместник. Угу. Легкий на помине. Ну, як тут наш хворий? Нічого. Ты, Митрофан Ануфриевич, як собі хочеш? А мы пойдем за линию фронту. С голыми руками тут надто не навоюешь. Кто это мы? Товарищ Шашкин. Ну, я ось так само. Степаненко, Смирнов, Самусёв. С того моменту, як ви зробите гэта, командование отряда будет лечить вас дезертирами. Зато Радима даруе нам такое дезертырство. Мы ж не ў адсеткі куды падаёмся. Мы хочам атрымаць сапраўдную зброю, каб таксама біць фашыстаў. У адрыве ад фронту, без шчыльнай, пастаяннай і надзейнай сувязі з рэгулярнай арміяй, цэнтрам, без іхняй дапамогі і ў першую чаргу зброі. Нельга разгарнуць актыўныя баявыя дзеянні ў тыле. Идите. Успокойся, Митрофан. А я застанусь. Хоть и на час, але выракаться земли своей не стану. И ніякая сила, нехай нават сам Гитлер не выгоне меня адгэтуль. Бо заўсёды мацнейшы той, кто бароніць свой дом. Ось так. Товарищ командир, прибыв з разведки Черногузов. Так. Клич его до меня. Есть. А вы, наместник, идите, я вас больше не трымаю. Так. Ну-ну. А гэта добра, Митрофан Ануфриевич, што ў тебе ваяўнічы сверб з'явіўся. Не иначе от долгого ляжания. А? Может и так, комиссар. Дозвольте, товарищ командир. Заходь, Черногузов. Ну, что чуваць в Крутогорье? Рознае. Але самае страшнае тое, што сем'і многіх з нас апынуліся в окружении. Что? Живуть хто в райцентры, хто по вёсках. И мои в Крутогорье. Так. І жонка, і сын. Ты их сам бачыў? Як цябе вось цяпер. Заходзіў уначы да іх. Як яны там? Нічога. Жонка, вядома, всплакнула. Так, а твои? Мае таксама дома. Дзеці довольны, што зноў у горадзе, а жонка, як і твоя, плача. Повязали, здаецца, яны нам руки, Павел Егорович. Счастье, коли немцы не схопятся за гэта, не ператвораць у сородак, каб уздзейнічаць таким чынам на нас. А может, не додумаются, а? Откажусь.
І нашій халуї підкажуть. До речі, як там обстановка в Крутогор'ї? Ну, на прамкамбінаті тепер працюють наші полонні. Много? Не дуже, чоловік 50. Патрулі стоять від чыгуначной станції і в конце больничной вулиці. А Туди, під самий мост. з того боку від спиртзавода? Там пакуль нікого нема. Ну, а хто там? І гэта скажу. Комендантом у горадзе стаў нейкі Курт Гельбах, начальником СД Ганс Рихтер. Бургомистром поставлены Борисевич. Полицией командует Жмейда и Рославцев. Так. А яшчэ хто ў паліцыі служыць? Зумер, Радзевич, Петров. Кто? Это что, повар? Так. Так, вось тебе свои чужинцы. Ну и хаты. Оказывается, чакали своего часу. Ничего, это еще не ихний час. Ихний час прыйдзе, калі расплочвацца за ўсё давядзецца. Ну, а что чуваць про подпольный райком? Ничего. Правда, у Машавой покараны смертью старшыня сельсовета Рыгайла и старшыня колгаса з Добраўкі, Ефременко. А мы ж таксама уваходзілі ў склад подпольного комитета. Ну что ж, трэба хутчэй рушыць бліжэй да забяседскіх лясоў. Тым больш, што там же знаходзіцца і падпольны камітэт партыі. Назаўтра група партызан, якую падбухторыў прокурор Шашкін, пакінула атрад і рушыла да лініі фронту. Так пачынаў свае першыя крокі партызанскі рух на акупіраванай Беларусі. На другі дзень пасля візіту да Сідара Раўнягіна камандзір маскоўскага атрада Карханаў выклікаў Чубара да сябе. Мне вот что пришло в голову, Радимон Антонович. Покольки наш отряд побудет тут за беседе день-два, давайте паспрабуем разом пошукать товарищев, якія засталіся ў вашым раёне. Чаму б, напрыклад, не наведацца ў тую ж Машавую, раз вы ўжо маеце на яе сваю інтуіцыю. Можа і правда там знаходзіцца райком, а? Я не супраць. Дадзім вам у дарогу кого-небудзь. Зразумела, што ў іх паміж гэтага яшчэ задання будзе. Людзі мы прышлыя, мала каго ведаем у вас. Таму нават з гэтага боку мясцовыя кадры неабходны. Такія людзі, якія па-ранейшаму і адказвалі за ўсё, і дарадцамі былі. У Машавую разам з Шубарам ішлі два партызаны. Адзін з іх Патоля, той самы, які учора на просіцы ў лесе кідаўся на Шубара, каб завалодаць вінтоўкай. Другі па прозвішчу Бераснёў. Ужо на караністай лясной дарозе, калі краем былі абмінуты адна, другая і трэця вёсачкі, што ляжалі загадцю на шляху ў Машавую. Здалёк пачуўся грукат колаў. Ён усё нарастаў, а неўзабаве
Шубар пазнаў і Васка. То ехаў з Вараноўкі Васіль Пацюпа. Здоров, Шубар. Здоров. А гэта што за людзі з табой? Да вось, ідзем. Да я сам бачу, што не едзеце. Але куды і за чым? І наогул адкуль ты ўзяўся раптам? Доўга расказваць. А гэта партызаны са мной. І даўно ты з імі? З учарашняга дня. А яны даўно тут? Думаю, што не дужа. А куды яны цяпер? У Машавую. Слухай, справа ў мяне да цябе ёсць. Цётці, калі гэта яна ў цябе з'явілася? А як толькі ўбачыў цябе. Але ад іх хаваешся? Як табе сказаць? Не тое, што хаваюся. Аднак у гэтай справе яны па сабе, а я па сабе. Ага. Ну, тады гавары. Мне трэба ведаць дакладна, ці застаўся хто-небудзь у раёне для вядзення падпольнай работы. А ты што, ходзіш вось так з вёскі да вёскі і пытаешся? Разумееш, я сам ведаю, што гэта не лепшы спосаб. Але што зробіш? Камандзір іхняга тата таксама цікавіцца. Так што... А яны сапраўдныя партызаны? Ты што, сумняваешся? Ну, а калі раптам не? Як гэта зразумець? А так. Можа, яны выдаюць сябе не за тых, хто на самой справе. Ты знаёмы мой у атраце. Ну, допустим, але... Не давяраеш? Ты не, ну, просто не маю права заводзіць падобныя размовы. Вось каб ты пачакаў дзень-другі, а я падумаў, можа б, хто дасведчаны трапіўся. Ну што ж, раз так, а цяпер ты куды? Та таксама ў Машавую, да аднаго знаёмага, вартаўніка садовага, Калістрата Шандола. Ну, а ты? У тебе ў Машавой знаёмыя ёсць? Некалі ведаў Рыгайлу, Ефременку. Так, слухай, Шубар, а, дарэчы, чаму ты думаеш, што сувязі трэба шукаць тут? Інтуіцыя. Мяне ў жніўні клікалі сюды на нараду. Вось я і разважыў цяпер, што нешта важнае тады рашалася, якраз перад тым, як адступіць нашым войскам з раёна. Так, дык чаму ты не з'явіўся, калі клікалі? Ну, звычайна. Заняты быў у калгасе эвакуацыі. Ты вось што, Чубар, не хадзі адразу цяпер ні да Рыгайлы, ні да Ефременкі. Ну, навошта з вінтоўкай будзеш шасцяць пад вокнамі ў вёсцы, ды і невядома яшчэ, можа, тут немцы. Да вечара пабудзеце ў садзе, у вартоўні. Ну, а там ужо рабіць сваю справу. Як, хлопцы? А что там у тебя у тым саде? Усё, што захочаш. Дык яно па часе ўжо не зашкодзіла бы да абеду дапасці. Ну, дык як? Пабачым там. Яшчэ Пацюпа не спыніў коня на двары, як на грукат колаў насустрач з вартоўні ў садзе выйшаў стараваты, але яшчэ порсткі дзядок. Тады да яго падаўся на ганак Пацюпа. Ён нешта сказаў вартаўніку, што не пачулі на возе, бо той тут жа гукнуў з ганка. Здоров, дед! Заходите в хату, не позвольте людям говорить. Заходите, хлопцы. Ногами будет. Что это за люди с тобою? И того, что ты их привез сюда? Да Чубар попросил. А кто это Чубар? Старшиня колгаса Зверомея. А ты двое? Да Чубар, кажа, партизаны. А сами что яны говорят? Да не пытался я.
Ну, ты не пытался мне теперь разбирайся. Ну, Чубар сапраўды кажа, што яны з-за лініі фронту, ці не з Москвы нават. А мне что до того, откуль яны? Мне заборонено тут не только постой наладживать, а и прымать, кого б там не было. Ну, Чубар же не чужы. Так откуда тебе ведомо, что он не чужий? Теперь кто хочешь продать может. Да не кто продать, свои, это... кто чужинцы. Да не продать он. Гэтым такое не трэба. Ну, трэба, не тебе знать и не тебе решать. Ну, добра. Рабі, як ведаеш. Але пра Чубара, як пойдзеш, абавязкова скажы, бо ён шукае сувязі з райкомам. Ну, что ж, частуй, дед, гостей, а? Да ёсць тут крыху зелля. Не, мы гэтага не можем. Мы зараз павінны ісці... Куды? Ну, як куды? У вёску на разведку. Ну, это, сдается, не дело. Навошта спешаться? Да и что там разведывать у Машовой? А знойдем что. А кто это в день на разведку ходит? У вёсцы теперь нема кого разведывать. Немцу это дни зусім не видать. Да, немцу трэба разведывать на Большаку. А мы разведаем и Большак, калі спатрэбіцца. Так что, немцев, як вы кажете, няма? А гэтых полицаев? Пакуль один. Ага. А у волости? У волости кто заправляет? Ну, там наш бургомистра. Где он живет? Там, где и волость находится. У вёсцы вам покажут, бо отсюль не видно. Але жонка у яго немка. Что? Немка. Як это немка? Звычайна. Прывёз яшчэ з таго палону. У Германии працаваў недзе. Ну, адтуль і прывёз кабету. Ну вот, а ты кажешь, кого разведывать. Ходим, Севастьян. Можа... Нічога не можа. Жалеза трэба ковать, пакуль гарачае. Але пляваць на гарачае жалеза таксама не варта, бо небяспечна ад гэтага бывае. Ну, пойдем. Нешта яны у вас як шытікі, каб не натварылі чаго лішняга. Нічога, дзед. Ну, даставай з-пад кажухоў сваё зелле, а то ажно смага. Ды можна. Вон, акраец хлеба, сырыя яйкі. Яблыкаў яшчэ збегаю лепшых прынясу. А ты правильно зрабіў, што адстаў ад іх. Дзед табе паможа. Мяркую, нешта ведаем. А то ты не ведаешь. Ну, так... Карханов, командир отряда, говорил, что у нас в районе было покинуто у Жнивни 2 группы. Одна партизанский отряд, другая подпольный комитет партии. Откуль такие звестки? Не ведаю. Лишь отряд называется разведвально-диверсийным. Рация так само мается. Ну, про отряд я не ведаю, а вось про райком чуў. Ты не спяшайся з гэтым. Зараз вось падпоем деда. Вось, разведвалі. Фук. Ты заўсёды пачупа недзе зачэпішся за дзярмо. А раптам там немцы? Якія табе немцы? Ну, что там? Что там здарилось у вас? Кто стрелял? Да, и мы стреляли, и бургомистр стрелял. Як это здарилося? Так здарилось. Что значит так? Тое, што ўсё сорвалося з яго стрелок. Ну вот что, говорите, что вы нарабили? Чья это кровь на топоры? А табе што да яе? А то я, что я тут гаспадар. Я повинен ведать, что мне про вас чакать трэба. О, ты, здаецца, разумнейшы. Говори, только и худшее. Тишей вы, тишей. Здаецца, выйшла недарэчнасць. Ну? Жанчыну эту забили, немку.
Ну, жонку бургомістрову, ну. Гэты? Так. А стралялі навошта? Стралялі. Стралялі пасля, калі бургомістр выскочыў праз акно. Так. Это той по нас першы стрелял. Помолчи ты, шитик. Рассказывай про все. Аккурат, як было. А ты иди сюда. Ну, прайшліся мы, значыцца. Ну? Немцаў, правда, як вы казалі, няма. Ну, мы тады з ім у воласное управленне. Глядзім, а там гэты бургомістр. Ну? Обедае. І жонка яго. Ну, пытаецца яна, што вы за людзі, мы адказваем по делу. А якое дело у вас, пытаецца зноў бургомістр? І все на мою вінтоўку глядзіць, вачэй не зводзіць. А сваю, тым часам, бліжэй да сябе. А яго таксама вінтоўка аказалася. Правда, не наша, відаць. Да тихо ты, шитик. Патоля і кінуўся на бургомістра з сякерай, мол, аддавай зброю. Немка гэта раптам заступіла дарогу Патолі, засланіла мужа. Ну, вось удар сякеры таму і прыйшоўся па ёй. Ой. А бургомістр тым часам праз вакно. Якраз расчыненае было. Ну, я і гэта стрэліў. Нарабілі дзелоў. А можа, яна яшчэ жывая? Ды дзе там жывая? Сам бачыў, галава напапалам расчапілася. Ладно. Цяпер нічога не зробіш. Цяпер заварыцца каша. Цішэй, дзед, цішэй. Так, у які бок збег бургомістр? Туды, к пасёлку. О, немцаў зараз у машавую прывядзе. За жонку ён не даруе. Так, а, пачакайце, а можа паспрабаваць пераняць яго? Ну, пакуль даберэцца да бальшака, ды дачакаецца немцаў... Яны там часта цяпер і ездзяць. Не паспееце. Я мясцовасць ведаю. То-то, што халяра. Давезецца сёння плаціць за пабітыя вамі гаршкі. Пацюпа. Так, вот што, грамадзяне, вам тут заставацца нельга. Ідзіце сабе адкуль прыйшлі, на сёння вам подвігу, здаецца, хопіць. Назведаліся і досыць. Ты пацюпа, пабудь. Я таксама застануся. І табе заставацца няма чаго. Вот что. Вы идите у двух в отряд, а я вернуся. Я повинен довести дорученную справу до конца. Может, не все будет складываться так страшно, как наполоховый вартовник. А, это ты? Где ж дед? Да и побег у вёску. Бургомистр все-таки перестрел на большаку немцев. Уже 2 машины приехали. А где твоя? Да пошли одни. Ты ж легко хоть позбавился. А, звычайно. Ну, это ты правильно зарабил, что назад не провел их. Неспокойно, скажу тебе, товарищи. Слухай, а чему дед побег туды? Это ж наоборот небеспечно. Тут такая справа. Ну, словом, я тебе открою секрет. У Машавой находятся 2 члена подпольного райкома партии. Ну, ты их ведаешь. Пантелеймон Рыгайло и Ефрем Ефременко. И бургомистр не иначе про это здогадывается, что они не так себе застались. Вось бургомистр наведе зараз на их немцев. Може, яшчэ все обыдется? Будем сподеваться. Тому я тебе не параю у день у Машаву з'являться, разумеешь? Так. Гэта бургомистра могли бы убрать давно и без вашей допомоги. Не шапали его тому, что покуль нос своего куда не трэба не совал. Тем более, что поставить на посаду бургомистра своего человека не поспели. Ай, дед, нешта деда доўга няма нам. Слухай, а хто ён, гэты дед, на самой справе? Давай чакаемся, у самого спытаешь. Кладися-ка на воз, а я кину тебе травы под бок на землю. Заснуў Чубар хутка. Затым яму снілася пажар, які клубок з чалавечых постацяў і зазыбаў твар выплывае як бы з туману.
нават з таго крывавага зарыва, што засталося на небе пасля пажару. Намеснік штосьці гаворыць Чубару, але слоў яго не разабраць. Нарэшце гук у зазыбавым голасе як бы пачаў прарэзвацца. Тише, дед. Что? Так это ты так ладно, что их узяли? Ну, Ефременку и Рыгайлу. Правда? А хто яшчэ з падпольшчыкаў мышавой быў? Не ведаю. Люди бачили толькі, як павялі на калгасны двор етах, старшыню калгаса і старшыню сельсавета. Ты што ж нам цяпер рабіць, дзед? А нічога. Чакаць. Чаго? Пакуль усё само сабою высветліцца. Слухай, ты так ладна ведаеш, што немцы яшчэ ў вёсцы. О, ага. Слухай, я вось пра што думаў зараз, Крыстрат. Табе таксама нельга заставацца тут, бо невядома, што будзе заўтра. А хто ж замест мяне застанецца? Да нічога з вартоўні не зробіцца. А як спатрэблюся Касьяну ці яшчэ каму? І тым не менш на нейкі час табе ўсё-ткі неабходна знікнуць. Зрабіць гэта не цяжка, чалавек ты адзінокі, пажывеш пакуль у мяне. А гэтага зверамеек, што з ім рабіць? Як што? Ай, я б яму не дараваў. А ты вон пра што? Стукнуць бы яго туда соннага, да ў валежніка. Ну. Навошта раптам такая крайнасць? Па-першае, Чубар ні ў чым не вінаваты. Гэта здарылася так, што ён прывёз з сабой незнаёмых людзей. А па-другое, на чаго мы дойдзем, калі вось так, як ты прапануеш, будзем усё вырашаць? Чубар! Эй, ну, прачніся, ну. А я і не сплю. Значит, усё чуў? Так. Ну што ж, тым лепш. Але як пойдзеш у атрад, то раскажы там свайму Карханову, што адбылося учора. Можа, што-небудзь зробіць, каб вызваліць падпольшчыкаў. Мы таксама тут думаць будзем. Можа, разам у атрад дабяромся? Да не, нам хопіць сваіх спраў. Вось зараз мы выведзем тебе на дарогу, а там сам. Ідзі. Між тым у верамейках ужо каторы час, пачынаючы з досвідку кожнага дня, зноў чуўся звон кавадлы. Разлятаўся ён ва ўсе канцы вёскі з кузні, якая стаяла акурат анямелая лічы ад другой мабілізацыі, калі пайшоў на зборны пункт верамейкаўскі каваль Васіль Шандабыла. Яго месца заняў палонны чырвонаармеец, якога выбавіла з яшніцкага лагера Палага Хахлова. Звалі палоннага Андрэй Марухін. Больш зручнага месца, каб сабрацца ў адно, сялянам таксама цяпер не было ў верамейках, чым гэтая кузня. Не абмінаў, зразумела, вясковую кузню і Зазыба. Яму спадабаўся гэты вайсковец, але блізка пазнаёміцца з Андрэем Марухіным Зазыбу пакуль не ўдавалася. Андрэй Марухін таксама вельмі даверлівы быў да былога намесніка старшыні. Часта сам пачынаў размовы. Аднойчы, калі яны засталіся адны, Марухін нечакана спытаў у яго адкрыта. Дзяніс Еўменавіч, на каго ў верамейках можна будзе разлічваць, калі справа дойдзе да выступлення? Добра было б адшукаць нашага старшыню калгаса Чубара.
Але той ужо недзе воюе ў партызанах. У якіх партызанах? Ну, помніш, ці можа хто расказваў, у верасні тут, у нашых лясах, появіўся быў нейкі ўзброены атрад. І ў Машавой бойцы таго атрада былі, і ў Бялынкавічах вадакачку на чыгуначнай станцыі ўзарвалі. Дык Чубар нібыта з імі і ў Машавой паказваўся. Але дзе той атрад? Вось ужо амаль восень, ні пра які партызанскі атрад у Забяседдзі не чуваць. Значыць, падаўся ў іншае месца. Ну, а яшчэ на каго? На каго ў верамейках можна будзе разлічваць? Сам жа бачыш, якія ў нас мужыкі. Два здаровыя на ўсю вёску засталіся. Дык і тыя. Адзін паліцэйскі, ўжо другі стараст. Але я так думаю, што тут у справу можа пайсці кожны. Не, Денис Евменович, з вашых мужиков войска не складзеш. Незалежна ад таго, многа будзеш думаць ці мала. Гэта я вам кажу як чалавек, які трохі паваяваў. Вашых драніцаў, хрупчыкаў, падзёраных можна будзе, вядома, скарыстоўваць, але, як кажуць, на падсобных работах. Я так сказаў пра верамейкаўцаў сваіх. Мы сапраўды сухарукія, мы кілаватыя. Аднак, ну, пакладацца на адных верамейкаўцаў у такой справе, мусіць, не мае сэнсу. Трэба прыгледзецца да другіх вёсак, пашукаць там неабходных людзей. У вас на прыкмеце ўжо ёсць такія? Захар Доўгаль з Гончай цалкам надзейны. Васіль Пацюпа за 5 кіламетраў адсюль жыве. У Бялынкавічах недзе асеў пасля палону настаўнік Мурач. У кожнай вёсцы нехта знойдзецца. Але ж і ад нашых мужикоў адмаўляцца нельга. Ва ўсякім разе на нашым бязрыб'і і рак сыдзе за шчупака. Ну, гэта так. Урэшце на што-небудзь яны прыдадуцца. Ну, а зброя? Зброя. Была ж нядаўна адна вінтоўка ў вёсцы, але і тую хтосьці сапсаваў. Я вось што думаю, Денис Евменович. Ці не пара і мне пахадзіць па вёсках? Каб паказаць і там кавальскае рамяство. Самі ж небось думаеце, адной субсутай вінтоўкі не хопіць? Гэта так, не хопіць. Таму я і гавару. Трэба пахадзіць па навакольных вёсках. Акрамя таго, як мне здаецца, цяпер можна патрапіць таксама сустрэць каго-небудзь з былых вайскоўцаў. Не адзін жа я з лагера выбрацца здолеў. Ну, але дык як таго бялынкавіцкага настаўніка вашага знаёмага завуць? Сцяпан Канстантинович Мурач. Мурач. Кажаце, надзейны чалавек? У кожным разе, што глыбока ідэйны, гэта сапраўды так. Ну, а наконт надзейнасці людзям наогул трэба верыць заўсёды. Зразумела. Але ж па гэтым часе людзі якраз і дзеляцца на здраднікаў, на тых, хто ні вашым, ні нашым, ну і на патрыётаў, вядома. Няхай будзе так, я не стану адмаўляць. Хачу толькі сказаць, што апошніх намнога больш, чым першых. Яны вось і складаюць у маім уяўленні паняцце людзі. Іншая справа, што ва ўмовах варожай акупацыі трэба больш пільнымі быць. Узаемаразуменне неабходна дамагацца іншым чынам. У нас некалі у кавалерыйскім палку камісар казаў: «Я сваіх і чужых здалёку па паху чую». Давядзецца і нам цяпер пачуццё такое развіваць больш, чым калі. Дзякуй. Дзякуй, Денис Евменович. Я ваши парады улічу. Значыць, адразу магу і папытаць у Бялынкавічах, дзе жыве Мурач. Так. Ну, а найперш старайцеся даведацца, дзе цяпер той атрад, з якім пайшоў адсюль Чубар. Так. Я сабе дараваць не магу, што ўсё тады абышлося без мяне. Ні Чубар чамусьці нічога не сказаў, ні нават Сідар Раўняй. Добра. Денис Евменович, да пабачэння.
Між тым увесь гэты час, як Андрэй яшчэ жыў у палакі Хахловай і кожнага дня хадзіў у вясковую кузню, Зазыба меў вялікае жаданне сысціся з ім. Ён разумеў, што каваль недзе спатрэбіцца яму, як ніхто іншы ў вёсцы, і што яго нельга выпускаць з поля зроку. І вось акурат па-ягонаму ўсё здарылася. Ходзячы па хаце са сваім роздумам, Дзяніс Яўменавіч не адразу пачуў, як на павароце ў іхні завулак скрозь неглыбокі снег загрукаталі па цвёрдай зямлі колы. Ён выглянуў, каб пацікавіцца. Можна было ўсё дапусціць, але не гэта. Гасцём аказаўся бабінавіцкі кравец Шарэйка. Той самы Шарэйка, у якога ён уладкаваў у верасні маладзенькую разведчыцу Марылю. Шарэйка, а я думаю сабе, хто гэта? О, бачу, з інструментам да нас. Ось, рашыў падзарабіць. Няўжо ў мястэчку дзела не стае? Гледзячы якога. Ну, гавары, што новага ў мястэчку? Забрали девку твою у местечку. Як гэта забрали? Як? Ну, арыштавалі. Так. Дзе ж яна цяпер? Не ведаю. Арыштавалі учора, а сёння я вось да цябе. Ага. Думаеш, табе пагражае таксама што-небудзь? А пагражае, не пагражае. Аднак дужа выставляцца таксама не трэба. Пытаўся ж я у цябе, чаго мне эта дабрачыннасць каштаваць будзе? Ну, пытаўся. Ну, а ты што? А тое, што гэта зусім справа цёмная. Я таксама пра яе амаль столькі ведаю, колькі і ты. Попросили мяне 200 ў мястэчка ды ўладкаваць. Ну, я і зрабіў, як прасілі. А што да цябе звярнуўся, дык ты ж таксама зноў мы не пра тое. Урэшце, неадказнасць страшная. Да таго ж, можа, яшчэ і не выведзе след на мяне. А вось што мы, не ведаючы нічога, не змаглі памагчы дзяўчыне, не збераглі яе, дык тут з нас варта спытаць іх след. Ды з пасяленнем, здаецца, прамашку дапусцілі. Як гэта прамашку? Ну, як табе сказаць? Дык, проста недарэчнасць нейкая у нас у мястэчку выйшла. Выдалі яе суседскія падлеткі. Як? Надоечы полезли ў кладоўку да яе. А там перадатчик стаіць у чамадане. Ну, конечно, подлетки, мусіць, подумали, что это немецкая рэч, раз немцы часто ходзяць у дом. Не паспелі яны перахаваць чамадан у іншае месца, ну, як іх застукалі. Вот і вся справа. Яны думали, что перадатчик немецкі, а комендант адразу здагадаўся, што да чаго. Оказывается, она зусім іншым займалася. Нашим штосьці пра немцаў перадавала. Дарма, што з праезжымі афіцэрамі увесь час дзеля выгляду круціла. Таму я і думаю, не іначай мы з табой, Яўменавіч, што-то таксама чагосьці не дакумекалі. Хіба не так, а? Люди бачылі, як я вели ў камендатуру. Это ж трэба, думали, чорт ведама, што пра дзеўка, а тут выходзіць на праўду, таксама не чужая. Арышт яе раптам усё мястэчка перавярнуў.
Вот что, Шарейка. Что? Ты поживи покуль у нас. Ага. А мы тем часом поспробуем что-нибудь допытаться праз людей. Калі не здолеем дапамагчы дзяўчыне, то хоть сами будем ведать, як себе поводить. А сувязь у тебе есть теперь с теми людьми, что доручили Марылю тады? Не дали мне такой сувязи. Покликали в один двор и попросили, каб я уладкаваў Марылю у мястэчку. Все. Так я тебе не все еще сказал. Ну-ну. Послухай, на тым же тыдні, якраз у чацвер, приходила Марыля до нас. Чаму? Паперы нейкія прынесла. Сказала, няхай яны ў нас паляжаць, а там яна забярэ. Паперы гэтыя я таксама прывёз з сабой. Думаю, не іначай, як іх трэба камусьці перадаць. Але каму? Хто ж яго ведае? Глядзі. О! А як же іх глядзець, калі не по-нашаму написано, по-нямецку? Хоть ты до Мікіты драніцы несі. Ну, во. Толькі цяпер і не хапала гэтага, грамацея. Знайшоў. Так, можа, Масей прачытаў бы тады? Не, ўжо, няхай без яго. І то ж. Кажу мне, і ты вельмі не гарачыся. Папер ёсць, каму перадаць і без тых, хто доручаў мне Марылю. Одним словом, ты заставайся тут, а я завтра поеду у Бабиновича. Атрад Нарчука, які пакінуў Шашкін з групай партызан, пасля небяспечнага пераходу спыніўся ў лесе непадалёку ад Бабіновіча. Мітрафан Ануфрыевіч, гледзячы з расшчыненага будана на бухматую мяцеліцу, чакаў, што першым к вечару атрад вернецца камісар Баранаў, які недзе быў на разведцы ў Бабіновічу. Затым недзе к начы прыйдзе Павел Чарнагузаў. Калі хвілін праз колькі Нарчук выйшаў на выспу з будана, то ўбачыў там лесніка Бабурку, які ведаў сюды і іншыя патаемныя сцежкі. Убачыў Баранава, а з ім яшчэ аднаго чалавека, у якім пазнаў верамейкаўскага зазыку. Пазнаў і ўзрадаваўся. Тым часам у маскоўскім атрадзе адбывалася наступнае. Дапамагчы тады двум арыштаваным старшыням у Машавой партызаны не здолелі, проста спазніліся. Калі ў вёску прыйшла група, якую вызначыў дзеля гэтага Карханаў, Рыгайла і Яфрэменка былі ўжо мёртвыя. Як вы рашылі? З намі будзеце? Яшчэ нічога не надумаў. То падумайце. Атрад такі быў створаны вашым райкомам партыі і штабам 13-й арміі. Відаць, на нейкім заданні знаходзіцца. Мы прастаім тут не больш за тыдзень, а тады рушым далей. Праўда, я зусім не настойваю, каб вы ішлі з намі. Я казаў ужо вам. Але адмаўляць вам таксама не стану. Цяжка развітацца з роднай стараной. Знайшоў вас па цюпу, пазнаёміўся Шандовым. Здаецца, выйшаў на след падпольнага райкома. Не ўсіх членаў немцаў у Машавой арыштавалі. Думайце. А то Пахвы Шпакевіч просіць накіраваць вас разам з ім на адно даволі нелёгкае заданне.
Тут одна наша армейская разведчица собрала важные известки. Где и як не ведаю. Урэшце, гэта і є справа і яе тайна. Але калі мяне прасілі армейскія таварышы звязацца з ёй, памагчы рацыі, я на гэткае не спадзяваўся. Словам, у нашы рукі трапілі неспадзявана вельмі каштоўныя разведдадзеныя. Іх ужо чакаюць у Маскве, а вам належыць даставіць іх за лінію фронту. Тут збольшага тое, што не трапіла на карту. Напрыклад, месцазнаходжанне паліцэйскіх часцей у паласе групы армій «Цэнтр». Таксама размяшчэнне групы каманд тайнай палявой паліцыі, палявых і мясцовых камендатур, лагераў военнапалонных, армейскіх зборных пунктаў военнапалонных, стацыянарных і фронтавых лагераў. Паспрабуйце, таварыш Чубар, таксама праштудзіраваць паперы гэтыя і разабрацца, што да чаго. Ах, і малайчына. Столькі сабраць матэрыялаў. Глядзі ты. Неўзабаве пасля Міколы вярнуўся ў верамейкі Андрэй Марухін. У той жа дзень каваль расчыніў вясковую кузню. Тук-тук, тук-тук-тук, пазваніў ён па кавадле, і гэты гук паляцеў у абодвыя канцы вёскі, залятаючы і ў заснежаныя падліткі. Для зазыбы гэтае жывое тук-тук загучала бы звон, як заклік. Ён тут жа накінуў на сябе спехам доўгі яшчэ бацькаў кажух і пайшоў да кузні. Блага, што верамейкаўскія мужыкі не паспелі яшчэ сабрацца тут. Рассказывай, с чым вярнуўся? Багат з чым. О. У Троску, у Канічах, у Жабыках сустрэў сваіх знаёмых. Ну, помните, я рассказываў, што разам выходзілі з акружэння пасля Магілёва? Дык іх там на цэлы атрад набярэцца. Што значыць набярэцца? Ну, звычайна. Хоць зараз станавіў строй і загадвай. Так што можна лічыць іх за гатовы атрад. А зброя ёсць? Ёсць і зброя. Нават кулямёт у аднаго мясцовага паліцая забралі. Няўжо яны так адкрыта дзейнічаюць? Пакуль што больш употай. І кулямёт употай забралі. Добра. Добра, ты вось што, хлопец. Давай выкладывай усё парадкам. Дзе, як і што. І ты, я тыя мясціны добра ведаю, так што... Дарэчы, настаўніка таго, Мурача, у Белынкевічах, бачыў? Я і забыўся сказаць. Гэта ён мяне звёў з маімі былымі, ну, па акружэнню, а тады па палону. Ды і з мясцовымі таварышамі таксама ён пазнаёміў. Ну і што яны робяць? Рыхтуюцца. Рыхтуюцца? Ну? Але іх трэба папярэдзіць, каб доўга не заседжваліся па вясковых хатах. Недзе у пачатку студзеня немцы пачнуць ажыццяўляць перапіс былым ваенным і акружэнцам. Наогул даросламу мужчынскаму насельніцтву, ды і жаночаму, відаць. Ім патрэбны рабочыя рукі ў Германію. І яшчэ я табе скажу навіну, раз такая справа пайшла. Я тут, пакуль ты хадзіў, свой партызанскі атрад знайшоў. Якраз пасля таго, як ты з Верамеек пайшоў. Падаўся гэта я у Бабінавічы. А па дарозе мяне і перастрэлі партызаны.
Знарок подпильновали. Только что у наш лес аднекуль сдалеку вернулись. Командуе атрадам знаёмы чалавек Митрофан Нарчук. Ён до войны ў райкоме працаваў, а перад тым быў, як і я, старшынёй калгаса. Дзе ж яны дагэтуль былі? Заданне вайсковага камандавання выконвалі. Яшчэ тады, як нашы часці ў раёне абараняліся, атрымалі гэты загад. Словом, воевали недзе ў чужых, а цяпер у свой раён вярнуліся. Значыць, барацьба з акупантамі становіцца справай не адзінак, а масавай. Пабачыш, неўзабаве яна стане і ўсенароднай справай. Калі ўсё гэтак і надалей пойдзе, як цяпер атрымліваецца, то абавязкова станем. То добра. Але перад тым, як ісці мне зноў забесяць, трэба сустрэцца з камандзірам раённага партызанскага атрада. Гэта абавязкова, абавязкова. Хутка я цябе звяду з Нарчуком. Гэта не адно маё жаданне. Усе, каго я бачыў, гэтага хочуць. Тым лепш, тым лепш. Адсюль можна будзе адразу і ў атрад да Нарчука пайсці. Тут недалёка. Трэба апярэдзіць немцаў, пакуль яны перапіс свой не пачалі. Не выключана магчымасць, што і аблавы таксама будуць наладжваць. Документ. Начальнику полевой полиции при головном командовании сухопутных войск Вермахта. Генеральный штаб, номер 2365-42. Секрет. Створенные большевиками на початку войны знішчальные батальоны з'явилися основой зарадження і развіцця партизанского руху у тыле нашей армии. Русские створили особные группы, якія склаліся з членаў камуністычнай партии, старшынь калгасаў, дырэктараў саўгасаў, кіруючых асоб дзяржаўных устаноў, афіцэраў і чырвонаармейцаў, военнопалонных, якія уцяклі з нашых лагераў. Добре, товарищи, что вы так хутко отгукнулись на наше запрошение. Иначе нельга, Митрофан Ануфриевич. Як почули, что сбор великий у лесе ладится, то одразу сюды. Дармо, что без зброї, але того всього есть. Ну, зброя трохи назапашена. Дадим на перший випадок. По нагану вам. А винтовки и автоматы сами сдобудете в бои. Товарищ Марухин. Так. Ходите сюда. Значит, так и домовимся. Передайте капитану Скандилову, нехай поднимая своих бойцов и так само рухается уздовж беседи на Крутогорье. Есть. Почекайте. Побудьте на митингу. Где комиссар? А ён у землянцах. Покличьте его. Товарищи, вы долго спирались на этот митинг, на этот великий сбор. Долгая и кровавая дорога выпала нам. Не все мы счастливо пройшли ее. Багато было ахвяр. Загинуло ядро подпольного райкома партии. Это самая найцяжейшая страта. И тем не меньше, сегодня мы можем сумленно глядеть один одному в очи. Мы не стали на колени перед фашистами, и мы готовы до борьбы с лютым ворогом. Червоная армия на Заходнем фронте нарешті погнала назад немецко-фашистских захопников. Москве больше не погрожає ворог. Стабілізувалися фронти на інших напрамках. Про это мы ведаем теперь докладно, як говорится, с самых полных крыниц. Командование отряда наладило связи с московским отрядом.
Атрад товарища Карханова, кіруючыся указаннями центра, распрацаваў план агульнай аперацыі па ліквідацыі гарнізону ў некалькіх раённых цэнтраў. Першы сумесны удар мяркуецца нанесці па Крутагор'ю. Таму же сёння к вечару нам належыць заняць заходнія пазіцыі ў Кручкоўскім гаі. Вы ўсе гэта месца добра ведаеце. Але наступаць на Крутагор'е з Кручкоўскага гаю мы будем силами ни одного нашего отряда. На паўночным усходзе раёны, на ўсходзе Патаеўскіх лясоў, створаны яшчэ один партызанскі атрад, які склалі былыя военнапалонныя кружэнцы, дакладней бойцы і камандзіры Чырвонай арміі. Командиром отряда выбраны капитан Скандилов. Товарищи, задача усім зразумелая? Ясно. Тады в поход. Командую. Поход, товарищи! Ура!